Я ведаю, ты напужаная. Ты вельмі напужана тым, што пабачыла. Але я не збіраюся табе хлусіць. Твае сябры не гатовыя да гэтай бітвы. Хокінс падзе. Я патрэбны сябрам. Ты не гатовая. Ён не збіраецца спыняцца, пакуль не збярэ кожнага. Будем граць. Зноў гэта жахлівае пачуццё. На гэты раз можа не атрымацца. Всё кончено. Зараз я хачу, каб ты глядзела. 1 ліпеня. Будьте готовыя да эпічнага фіналу сезона. Твои сябры згінулі. Вельмі дзіўныя справы. 4 сезон. Фінал.